Дык прыпамінаецца мне, фактычна, я спявала шмат разоў 25 сакавіка ў жыцці. Свята, якое мне прыпамінаецца з асаблівай прыемнасцю, гэта падчас нашага выезду з Даніі у Францыю ехала цэлая група беларусаў, і мы мусілі спыніцца у транзітным лагеры на пару тыдняў. І якраз гэта выйшла у канцы сакавіка, і мы здацідавалі ўсе разам адсвяткаваць нашае нацыянальнае свята, Дзень волі. Тады яшчэ не называўся Днем волі, але называўся нацыянальным святам абвешчання незалежнасці Беларусі. Было надзвычай урачыста. Запрасілі мы ўсіх нашых знаёмых, данчыкаў, з якімі такім спосабам развіталіся. Ну і, безумоўна, шмат хто даведаўся, што такое 25 сакавіка. Гэта было ў 1948 годзе.